Я не чакаў, што мне будзе так кайфова. Калі ты выбереш прафесію распрацоўшчыка, то праз 10 год у цябе будуць грошы, машына, кватэра ў сталіцы і вялікая сям'я. Гэтая думка проста узарвала мне мазгі. Я не ўяўляю сабе сітуацыю, што я цягам 2 тыдняў не магу знайсці сабе працу. Ну што, буду настаўнікам? Гэтая ўпэўненасць сабе абсалютна знікла. Марнаваць энергію на нейкія планы я не хочу. Усім прывітанне, мяне зовут Тацяна Дзімчук, і гэта падкаст «Праца Ваца». Дзім, давай хіба пачнем з таго, як ты увогуле можаш апісаць, хто ты зараз? Я эмігрант. Ужо як 3 гады. Ну, мне здаецца, это будзе галоўным маім словам. Першае слово будзе эмігрант, але не галоўнае. Галоўнае будзе я свабодны чалавек. Я зараз працую ў прадуктовай IT-кампаніі на пасадзе тэхнічнай падтрымкі. 2 дні праз 2, то бок 2 змены праз 2 дні. 2 Як табе там? Я не чакаў, што мне будзе так кайфова. Раскажы. Магчыма, я проста згаладаўся па чалавечым стаўленні да мяне як да асобы, як да супрацоўніка. Магчыма, я сапраўды знайшоў нешта такое, чаго шукаў дагэтуль. І яно неяк рознымі кавалачкамі, яно неяк так. Ну, вось тут мне падабалася вось адно. А вось тут мне падабалася троху іншае. А вот тут трэцяе. А вось у гэтым месцы неяк гэтыя кавалачкі так сабраліся. І так мне добра, і так мне прыемна, і так спакойна з гэтым, што проста, нейкі цуд, сапраўды. І это абсалютна, гісторыя абсалютна не пра грошы, як ты разумееш, тэхнічная падтрымка, это не супер высокааплотная праца, але тым не менш. Слухай, знаешь, я так с такой цікавостью, вот, ты просто скажешь, что у тебя кавалочки, а что это за кавалочки? Вот про что вот это вот кайфы? Что ты такое знайшоў? Ёсць там літаральныя штукі, якія мне падабаліся ў розных месцах, дзе я працаваў. Напрыклад, пайсці пагуляць у валейбол з калегамі. Хіба гэта не круто? Это супер круто. Супер круто, і вось калі ты працуеш у нейкай маленькай кампаніі, дзе там стартап першай стадыі на 4 чалавекі. Это у вас зараз такая? Не. Зараз у нас вялізная. Наадварот, всё. Гэта там 300 чалавек агулам па ўсім свеце раскіданы. У мяне быў проста нейкі там этап 10 год таму, больш ужо. А не, якраз 10, слухай. Калі вось я працаваў такім маленькім стартапчыку на 4 чалавекі. Ну, што ты з імі зробіш? Каманды няма. Каманды няма, каманда 6. Ага. Вось, а пляжны валейбол не так папулярны ў Беларусі, як у Літве. Вось. Ну, вось такая штука. Пасля хадзіць разам на абед з калегамі. Гэта такое забытае пачуццё, і я думаю, што это праз карону, канешне, здарылася з намі, што мы сядзелі доўга онлайн, забіваліся куды-небудзь на Балі і працавалі адтуль, і у нас не было магчымасці схадзіць. Тут няма нічога там супер-мега-вау, але проста ты сядзіш з рэальнымі людзьмі. І еш. Па-першае, ты ясі, а па-другое, вы проста можете трындзець пра нешта. Вот, там, ой, слухай, такая вострая ежа мне трапілася, хочаш пачастацца? Фу, боже, я не магу. Вады дай твоей поп'ю. Живое, да, просто живое что-то. Живое, абсолютно незмястоўнае, таму што калі з мяне запытаць, пра што мы гутарылі, там, это 30-40 хвілін, пакуль сядзелі, да ні пра што мы не гутарылі, это было просто вот так. Вось просто так. Ну, вось, тое, што я называю, это сапраўды гэтыя кавалачкі, якія я назваў ужо. Яны не тычацца непасрэдна зместу працы. Это тое, што навокал. Таму што хадзіць на абед там з калегамі і гуляць у валейбол ты можаш шмат у якіх канторах. Што тычыцца зместу, мне цікава, таму што ў мяне кожны дзень, кожную змену, калі прыходжу, у мяне розныя заданні. І мне проста цікава, мне вельмі цікаўны мозг, яму трэба заўсёды нешта рашаць. Я вельмі люблю галаваломкі, розныя лагічныя задачкі. А тут мне іх
бясплатна ну в сэнсе бясплатна мне даплочваюць за тое, каб я іх вырашаў. Но это ж хіба это не цуд, это просто выдатна. Это просто, можна сказаць, праца маёй мары. Яшчэ адна штука, это такая больш пасля працяглай рэфлексіі, да якой я прыйшоў. Это ўжо тут у міграцыі здарылася, калі наспела патрэба шукаць нейкую новую працу. Я сидзеў, таму што у мяне не было ніякіх абсалютна накірункаў, я мог рабіць што заўгодна, мог засвоіць абсалютна любую прафесію, взять любыя веды, іх вывучыць. Это мяне это не так істотна. І я зразумеў, што мне істотна. Я не уяўляю сабе ніводнай працы, куды б я кожны дзень хадзіў, ось 5 дзён і рабіў адное і тое ж. Гэтая думка просто узарвала мне мазгі. Таму што я зразумеў, што у прынцыпе вельмі шмат такіх працаў, куды ты ходзіш і робіш адно і тое ж. Я не хачу, я не магу так, мне сумна. Слухай, знаешь, я тут, как-то так включаюсь на то, что, тут же можно, что в любой працы, прынамсі, не ведаю, ты приходишь один и той же скрипт читаешь, але розным людям. И вот, где вот это, знаешь, шкала, да, вот этой разнастайнасці, типа, вот для тебе... Я думаю, что гэтая разнастайнасць сапраўды можа быць у розных рэчах. Але вось зараз, на конкретно гэтым месцы, такая разнастайнасць — это зменная праца. Мне типа ніколі не бывае 5 працоўных дзён запар. Такого не існуе просто. Я іду 2, пасля у меня 2 выходныя, пасля зноў 2. І табе гэта цалкам пасуе, атрымліваецца? Абсолютно. Это дастаткова мне, что называется, набраць паветра, прайсці 2 дні, адпрацаваць і пасля хадзіць тут нечым займацца, вось газон пакасіць, там з сабакам у лес пагуляць, там памідорчыкі сабраць, агурчыкі. Всё. Кайф. Ты распавядаеш, я прям я уже бачу, я уже такая прям расплылась, типа, куды скидывать резюме? Ёсць зараз, просто зараз ёсць вакансія на аналогічную Скинем, это спасылачка в описании. Ці ёсць яшчэ нейкі кавалак, пра які важна тут для цябе самого тут адзначыць, ці гэта такія асноўныя? Так, мне здаецца, што вось гэта будзе асноўным пакуль. Калі нешта прыдумаем, мы яшчэ вернемся да гэтай тэмы. Пакуль нічога такога не прыдумляецца. Людзі, которые нас будуць слухаць, не ўсе так добра ведаюць твою біяграфію, як я. Хаця я таксама не тое, чтоб я з некага моманту просто, да, там была дзесьці побач. Можаш так, знаешь, как это, briefly tell about yourself? Як ты сам хочаш гэта апісаць? Увогуле нейкі свой шлях такі прафесійны? Пачнем з вельмі лёгкага такога, вось, што здараецца з рознымі дзецьмі ў дзіцячым садочку, іх здымаюць на відэа. Апошнім часам, калі вось з'явілася такая магчымасць, у мяне таксама быў такі відэазапіс, дзе мяне запытвалі на камеру, кім я хачу стаць. І я сказаў, што я хачу стаць вадзіцелем. Я не ведаю, чаму гэта сказаў, таму што дагэтуль я заўсёды хацеў стаць банкірам. Менавіта на момант відэа? На момант відэа. І непасрэдна, калі вось мне задаюць гэта пытанне, я кажу, што я хачу стаць вадзіцелем і вазіць маму. Это дзіцячае такое, разумееш, яно... Гэта не прафесійная ідэнтычнасць, абсалютна. Гэта тое, што ствараецца тваім акружэннем. Калі ты бачыш, што маці ездзіць на транспарце... І хочацца неяк маме зрабіць лепей. І ты хочаш ёй дапамагчы, і вось ты такой вось, буду вадзіцелем. Што тычыцца гэта, я стаў вадзіцелем, у мяне ёсць машына, ёсць правы кіроўцы ўжо там 14 гадоў, таму... Маленькі Дзіма давольны. Задаволены, так. Пасля, калі я вучыўся ў школе, школа у мяне была з эстэтычным ухілам. Гэта значыць, што ў мяне раніцу ў першай палове дня былі звычайныя заняткі. Прадметы вучэбныя, мовы, літаратуры, матэматыкі і гэтак далей. А пасля я ішоў у музычную школу. Гэта сальфеджа, хор, музычная літаратура, спецыяльнасць вакал, другі інструмент баян, харэаграфія. У нас быў харэаграфічны клас, у нас там 3 ці 4 разы на тыдзень былі танцы, класічныя, народныя, мы выступалі там, абавязкова кожны месяц на канцэртах. У мяне былі канцэрты, дзе я адначасова вёў канцэрт, танцаваў на гэтым канцэрце і спяваў на гэтым канцэрце. Я граў у школьным тэатры, у мяне ёсць некалькі роляў.
Я граў у школьным клубе КВЗ. І гэта таксама было вельмі крута, і мне вельмі падабалася. І, канешне, вось цягам это навучання там да 9 класа, мяне вадзілі па розных канцэртах, мяне вадзілі ў тэатры, я ведаў увесь рэпертуар тэатра музычнай камедыі, я ведаў увесь рэпертуар тэатра імя Горкага, там быў яшчэ моладзевы тэатр, не той, які эстрады моладзі, а вось той, который, да. Таксама там шмат чаго паглядзеў, ну і пасля ўжо ў уласным заросце это, забегаючы наперад, увесь рэпертуар Купалаўскага натуральна. Ну, карацей, і я просто аднойчы заявіў, што я хачу стаць артыстам. Відавочна. Это абсалютна відавочна, што вось глядзіце, куды вы мяне вадзілі. Вось глядзі, у нас была такая шуфляда ў шафе, такая, это, я не ведаю, вытворчасць, хутчэй савецкая такая лакіраваная секцыя, это называлася. Там была цэнтральная вось секцыя, і там маленькая, не маленькая, нормальная шуфлядка, і яна была забітая тэатральнымі праграмкамі. І яна не закрывалася просто. І табе прям падабалася? Мне падабалася, это было круто. І мы хадзілі, у мяне ёсць яшчэ дзядзька, які саліст і рэжысёр адной з абласных філармоній. І мы таксама хадзілі да яго на выступленні, калі яны прыязджалі і ездзілі там Магілёў глядзець спектаклі. Я хачу стаць артыстам. У нейкі, я не ведаю, ці ў нейкі момант, ці это было так просто запраграмавана цягам усіх гэтых 9 год, што мне была думка, што я ніколі не змагу зарабляць на жыццё гэтай прафесіі. Таму, калі прыйшоў час выбіраць, куды паступаць пасля 9 класа, а я збіраўся пасля 9 класа паступаць, ніводнай думкі пра нейкія там гімназіі, каледжы мастацтваў, кансерваторыі і гэтак далей не было. А ў той час, это там красавік, месяц 9 класа, калі вось ужо іспыты пачынаюцца і трэба паступаць, я перамагаю на конкурсе «Залатыя галасы» Маскоўскага раёна горада Мінска, то бок з гэтым нават я мог кудысьці пайсці, там маглі быць нейкі. Але вось гэтая ідэя, што на гэтым не зарабіць, она настолькі моцная, што нават яна была не тое, што вось у мяне было нейкае змаганне ўвесь час. Божа, як я гэтага хачу, але я ж не змагу зарабіць. Ой, які цяжкі выбар. Гэтага выбару просто ў маёй галаве не было. Это было абсалютна відавочна, што я не магу зарабіць, таму я туды не пайду. І зараз прайшло з тых часоў 18 год. І стасуючыся перыядычна з тым дзядзькам, які дагэтуль саліст абласной філармоніі. Вось мы збіраемся разам, ўжо даўно, на жаль, не збіраліся, але гэта яго паводзіны дагэтуль існуюць. У мяне ёсць надзейныя крыніцы. Дак вось, разам хочацца, там, нейкая радня збіраецца, там, давайте спяваць песні. А ён не хоча спяваць песні, таму што гэта яго праца. Ён робіць гэта 5 дзён на тыдзень. Адно і тое ж. Адно і тое ж. Ён ездзіць натуральна, змяняюцца нейкія абставіны, ён ездзіць... Хаця песні могуць таксама не мяняцца. В калгасах і там вёсках, і там робяць нейкія канцэрты ад артыстаў кансерваторыі, і ладзяць спектаклі, ён грае, там ён сваю п'есу напісаў, на спектакль зрабіў. Але тым не менш, ён не хоча... А я хачу спяваць з гэтымі людзьмі. І я разумею, што вось магчыма, я не ўпэўнены, але магчыма, я б таксама да гэтага дайшоў, што я не магу спяваць. Это, знаешь, мне так навівае на думку, можа, перыядычна, і слава Богу, што хобі застаюцца хобі. Магчыма. Але who knows? Я таксама не ведаю. Абсалютна. Я ведаю зараз пра сябе, што я з абсалютным вялікім кайфам магу сабрацца са сваімі сябрамі і гарлаць песні да 4 раніцы. Прычым рабіць гэта проста неперавершана, як кажуць мои сябры украінцы. Дзякую. Ну і што? У красавіку. Так, у 9 класе. Значыць, у мяне камп'ютар з'явіўся ў 2003 годзе. Это быў мой, відаць, 6 клас. 6-7, недзе там. Ну і мне эта гісторыя дужа падабалася. Я сядзеў там, нешта калупаўся, там, калі нейкія праблемы ўзнікалі, сам нешта спрабаваў іх вырашаць. Мы там з сябрам цягалі камп'ютары з 6 на 1 паверх, каб зладзіць сваю сетку, каб пагуляць там нейкі Need for Speed, там, GTA Vice City, все такое. І я выбраў рыхтавацца да паступлення на спецыяльнасць камп'ютарныя сістэмы і сеткі. Гэта тады была
вышэйшы дзяржаўны коледж сувязі. Зараз ён акадэмія сувязі. Вось, я цэлы год хадзіў туды на курсы, беларуская мова, матэматыка. Я заўсёды любіў матэматыку, мяне все выдатна атрымлівалася. Хадзіў там на алімпіяды па фізіцы, па матэматыцы не памятаю, можа, таксама хадзіў. Ну, карацей, к красавіку прыходзіць маці: слухай, тут ёсць такі ліцэй. Ну, карацей, я падала туды дакументы твае. Вот. Ну, там ёсць некалькі факультэтаў, но я падала на філалогію. Ну, цяпер ж з мовамі заўсёды добра было. А типу, мама цягам года не бачыла, што ты робіш, да? Што здарылася ў гэты момант? Што, як так атрымалася? Ну, карацей, мяне ўзялі ў ліцэй на філалагічны факультэт. Ліцэй БДУ, 10-11 клас, філалагічны напрамак. Так, так. Ну, і натуральна, што іспыты ў ліцэі былі на пачатку мая, а іспыты ў гэты каледж сувязі былі ў жніўні. Ну, я ўжо ведаў вынікі, што мяне бяруць у ліцэй, ну, дык навошта мне здаваць іспыты ў каледж сувязі? Ну, я проста не хадзіў туды больш і не здаваў. Ну, і пасля, вось я вучуся на філалагічным профілі, і зноў мне кажуць, там, настаўніца матэматыкі: слухайце, а куды вы збіраецеся паступаць? Я кажу: ну, філфак, ну, можа, журфак, ну, вот такое. А як гэта, ну, типу, Просто это был самый легкий шлях просто. Типу, за тебе уже вырашылі, што, ну, так, типу, так, філалогія. У меня філагічны профіль, ну, відаць, што вось пасля філологіі звычайна ідуць на журфак і філфак. Вось, з замежнымі мовамі у мяне было так сабе, таму нейкія там лінгвістычныя... Ідэя вот з камп'ютарнымі сеткамі, яна просто ўжо там дзесьці пахавалася. Она знікла, просто знікла. Вось. І настаўніца матэматыка здзіўляецца. Маўляў, чаму? У вас вельмі добра з матэматыкай. Ну, ідзіце куды-небудзь звязаны з матэматыкай, там вас трэба ісці. Ну, карацей. І вось падыходзіць нарэшце той момант выбару, і я так думаю, ну, філфак. Ну що, буду настаўнікам? Не, ну, выбачайце, настаўнік не, ніколі не буду. Пойду на журфак. А давай. Тут пытанне грошей как-то. Ну вот, калі ты казала, на гэтым я не зараблю. Вот у тебя ж было вот это, да, с творчестью. Так. А вот просто у меня, например, я калі думала про филфак, я такая: ой, ну это пьянка безгрошовая. Знаешь, такая вот. Чамусьці, ну ось зараз, вяртаючыся у той момант, не было такого пытання. Чамусьці. Я не ведаю. Я выбираю поступать на журфак, туды поступаю, и там якраз в гэты год открывается новая спецыяльнасць — веб-журналістыка. Ну, дзякуй Богу. Хотя б нешта звязанае з камп'ютарам. Да, і там у вучэбнай праграме былі нейкія дысцыпліны, там кшталту камп'ютарнай графікі, веб-дызайна, там мы вывучылі HTML і CSS. Ну, то бок нормально, нормально. Ну, карацей, я пратрымаўся там 2,5 гады на журфаку. Там шмат розных абставінаў склалася так, што вось якраз там плошча 2010 года, і мы стаялі там са сваімі сябрамі яшчэ ліцэйскімі, і бачылі все, што там адбываецца. Пасля я прыходжу дадому, і тэлебачанне, журналісты, нібыта, вось я вучуся на журналіста, і гэтыя журналісты паказваюць, што я, ну, не літаральна я, а вось такія, як я, стаялі там са шпрыцамі, з пляшкамі гарэлкі, піва, і там вось на гэтым алкагольным там нейкім, на алкагольных парах пачалі штурмаваць дом урада. Што за лухта? І тут вось это пайшло, я просто перастаў хадзіць на журфак. Я паўгады, я выбраў, у мяне было там 3 любімыя выкладчыкі, я хадзіў толькі да іх, на лекцыі і на практычныя, усіх астатніх я ігнараваў. І летом, это атрымліваецца канец 3-го курсу, мне паведамілі, што мяне адлічылі за тое, што я не здаў іспыты яшчэ за зімнюю сесію. Ось, а мне писала выкладчица, там, Смитер, приходьте на испыт. Коли ласочка. Я так поставлю, литерально смс дослала. Ну, короче, это было приемно, это был наставник, ось, выкладчик, до якого я хотел якраз, але я завязал. Что было далей? Далей стало питание, что робить? Дима, которому кольки 19? 20? Ну, я так плюс-минус так прикидываю, вот так, да? Вот, отлично с журфака. Что робить? Ну, я не ведаю. Ну, я пайшоў там, тут папрацаваў, тут грузчыкам, там прамоўтарам, там трошкі, сям трошкі. Пасля мне аднагрупніца журфака скінула, там вакансія была такое інтэрнэт-тэлебачанне, можа яно і цяпер ёсць, ITV BY. Вось, там патрэбны быў інжынер відэамантажа.
Ну давайте, ну добра, я пайшоў, папрацаваў там. Ну там былі зусім там нейкія дробныя грошыкі там, ні на што іх не хапала. Ну давайте пашукаем нешта іншае. О, ёсць рэдактар вэб-рэсурса, а я ж Вэб-журналіст. Амаль што на 0,55. Я пайшоў туды, там взялі мяне вэб-рэдактарам вэб-партала, пакуль яшчэ не было вэб-партала. Таму я пасядзеў там 3 месяцы, пачакаў, пакуль ён з'явіцца, ён з'явіўся, і все, і наша супрацоўніцтва скончылася. Пасля я знайшоў Узбай. Это бэк-офіс, я займаўся пастаўкамі камп'ютарных гульняў і перыферыі. Все побач, все так блізка, все такое. І я займаўся вось гэтымі пастаўкамі, афармляў заяўкі, там дадаваў іх на сайт, глядзеў, там нейкія пытанні ў кагосьці ўзнікалі, там што куды ўсаваць, там падключаць, усталяваць. І пасля прыйшоў да мяне брат, ёсць у мяне такі вельмі таленавіты таксама, з артыстычнымі здольнасцямі, і кажа: слухай, мы тут з сябрам робім стартап, мы ўжо знайшлі грошы, гэта будзе агрэгатар усяго, там будзе карта, і можна тыкнуць на месца на карце, і цябе будзе весці да таго, што ты хочаш. Там хочаш піцу, вось уводзіш піца Маргарыта, і я хачу, і ідзеш туды і купляеш. Ці там хачу тэлефон, хачу там яшчэ не. Ну вось мы рабілі, это такая сістэма Drupal для стварэння сайтаў. Так. Это ўжо не зусім там для такіх, хто WordPress паставіць там самы... Ну, это трошки можна дапіліць. У нас была асобная IT-кампанія, якая займалася распрацоўкай, калі там нейкія модулі нам не хапала. Вось, а мы займаліся напаўненнем і стварэннем запыту, якія канкрэтна функцыі нам патрэбны. І ты як распрацоўшчык? Не. Вось я займаўся... Мы называлі это дата-майнінг. То бок я займаўся напаўненнем, пошукам дадзеных і напаўненнем гэтага сайта. Да, я чаму запытваю, тому што там, да, ты ў пачатку казаў, што типа вот там я магу абучыцца любой прафесіі. Вот зараз все, што я чую, да, типа ты ж явно типа это нейкі скіл, который ты такой з сабой насіў, да? Ну это некая гісторыя, што ты заново просто вучыўся, типа відеомонтаж там на этом. Так. Окей. Да, і тут так, то же самое. Тут это не rocket science, хотя мне здаецца, што rocket science так само я могу вывучыць. А вось, карацей, это не быў распрацоўшчык, але там я займаўся, ўжо там была база дадзеных, куды я там на элементарных нейкіх, на сіквале пісаў нейкія запыты, каб закідваць туды тую інфу, якую я знайшоў, якая нам была патрэбная на сайце. І тут неяк едзем мы з сябрам на электрычцы. З маладзечна, канцэрт гурта Джейморс там быў. І як кожныя інтэлігентныя людзі ў электрычцы о 11 гадзіне вечара мы абмяркоўваем праблему адукацыі. І высвятляем, што ніхто не прыйдзе, не зробіць добра гэтай адукацыі, калі мы не прыйдзем і не зробім. І там мы дамаўляемся, што ну, добра, паехалі рабіць. І вось мы там змарнавалі месяц лета, каб знайсці вёску, куды мы поедем працаваць настаўнікамі. На той момант, дарэчы, тут яшчэ цікавае пытанне. На той момант, давай я так скажу, на той момант, калі я паехаў працаваць настаўнікам, у мяне не было вышэйшай адукацыі. Окей, і гэта які так год прыкладна быў? 10 год таму, 2014 год. 2014, у тебя няма вышэйшай адукацыі. Ты працуеш на друпальчыке, пішаш что-то там, значит, в стартапе, едзеш в электрычке з канцэрта Джейморса і вырашаеш, што ніхто, акрамя цябе і твайго сябра, лепшую адукацыю не зробіць. Абсолютно дакладна. Значыць, тут ідзе такое адгалінаванне каротенькае, што ў нейкі момант, канкрэтна ў 2012 годзе, я сяджу нешта там на Тутбаі, гартаю там стужку і бачу навіну: запрашаем вучыцца ў Літву. Дзякуй. Я, значыць, гляджу, ну, універсітэт педагагічны, ён тады называўся Літоўскі універсітэт адукалогіі, адукацыйных навук. У іх ёсць Цэнтр беларускай мовы, літаратуры і этнакультуры. У іх ёсць свая спецыяльнасць беларускай мовы, яны набіраюць туды студэнтаў. Гэта ж круто. Слухайце, ну трэба ехаць. Гэта завочная адукацыя. Я еду туды. І з 2012 года я з'яўляюся студэнтам-завочнікам Літоўскага універсітэта. І кожныя паўгады катаюся туды-сюды, здаваць іспыты, там пісаць нейкія работы, курсавыя, дыпломныя і гэтак далей. То бок, ёсць нешта, все ж таки, это не просто... И не просто ты в электричке, ну вот, да. Так. У меня была ідэя з адукацыяй звязаная, і плюс у тым жа 2012 годзе я трапіў у мінскую яўрэйскую супольнасць,
якая займалась нефармальнай адукацыяй. І там мяне адукавалі, там ёсць спецыяльны курс для нефармальных педагогаў. І мяне гэтая штука вельмі зачапіла. Гэта было супер круто, гэта было нешта абсалютна новае, нешта, чаго я не бачыў ніколі у жыцці у фармальнай адукацыі. На то яна і нефармальная. І так мне было кайфова з гэтымі людзьмі. І у мяне ўжо з'явілася думка, вось это прыблізна, разумееш, это паралельныя тры паралельныя працэсы. Вось я Ну, что не просто так, потому что гучыць спачатку, ну, типа, да, ехали там за чаркой в плане, там, за бутылечкой вина вырашили, а тут же все ж таки ты поле вакол себе ствараў. Так. Это паралельныя працэсы ішлі, што вось я працую ў стартапе, я працую таксама ў гэтай еврейскай супольнасці. Мы робім летнікі для дзяцей з краін СНГ, мы робім нейкія бягучыя актыўнасці там цягам тыдня, і таксама я езджу на сесіі і чытаю, вучу нешта пра адукацыю педагогіку. Можна я тут одно маленькое такое пытанне, которое можа вывесці на яшчэ дыялог на некалькі гадзін, але калі атрымаецца так, ну, коротко. Вот ты казаў про то, што ты там убачыў нешта такое пра нефармальную адукацыю, чаго ты ніколі не бачыў фармальнай. А вот што это такое было? Што это за кайф такі? Я ўбачыў, што людзям можа быць цікава вучыцца, цікава ладзіць разам нешта для іншых людзей. Это працэс, насамрэч, такі з двух бакоў разглядаецца заўсёды, таму што гэты працэс цікавы удзельнікам нефармальнай адукацыі. І тым, хто это робіць, да? І тым, хто робіць, вось з гэтымі людзьмі я сябрую дагэтуль. Я не магу ад іх адчапіцца, таму што я люблю гэтых людзей. Мне з імі так прыемна. І мы зноў шукаем, што мы можам разам рабіць. Таму што мы разумеем, што мы можам это рабіць, і нам это падабаецца, і нам падабаецца быць разам, дык чаму бы это не займацца? Дзякуй. Я так... Это был такі, знаешь, на полях заметочка. Мне падаецца важна просто про это говорить. Сапраўды. Ну вось. І мы паехалі працаваць у вясковую школу. Як вы знайшлі? Каму вы былі патрэбны? Слухай, ну тут таке пытанне ты задаеш, конечно. Правакацыйнае, да? Каму вы былі дзім патрэбны? Правакацыйнае, ну. Значыць, мы ўзялі межы Мінскай вобласці. Мы дамовіліся, што мы далей не паедзем. Хаця мы не ведалі на той момант, наколькі далёкай можа быць школа ў Мінску, і ўсё яшчэ знаходзіцца ў Мінскай вобласці. Мы ўзялі проста тэлефоны аддзелаў адукацыі кожнага раёна, падзялілі гэты спіс напалам, і зверху мой сябар званіў, знізу я званіў. І ўсё. Добры дзень, мы два хлопцы, руская мова і беларуская мова. Вам трэба настаўнікі? Не. Добра, да пабачення. Колькі офераў было? 3. Слухай, значыць, нормально. Ведаючы, як эта сістэма пабудована, што там прям... Ну, насамрэч, гэтыя оферы былі не зусім такія. Адзін офер быў, слухайце, навошта вам это вот мова, літаратура? Давайте адзін дырэктар, другі намеснік дырэктара. Нормально? Адразу? А што? Ну, няма у вас досведу, ну і ладно, божа, хто там будзе глядзець. Ну, у вашага сябра ёсць досвед. Мой сябра, сапраўды, ўжо 2 гады на той момант. 2 гады? Ого! На секундочку. Адпрацаваў у школе, і там колькі год, там, гадоў 5 рэпетытарам па рускай мове. Мы не пагадзіліся. Таму што нас не цікавіла змяненне адукацыі з пункту гледжання, як это называется, крэпкага хазяйственніка. Нет, это не тое, чаго мы шукалі. Мы шукалі зместу і якасці адукацыі. І карацей, была прапанова, што ну ладно, руская мова у нас сапраўды ёсць вакансія, а з беларускай мовай цяжка. Але ёсць гісторыя. Хочаце выкладаць гісторыю, а я вам за это дам пару гадзін беларускай мовы. Не, дзякуй. Ну, гэта не падышло. Не, я не хацеў, навошта мне гісторыя. Я на той момант не надта так быў заахвочаны гісторыяй, беларускай мова мне цікавіла больш. Ну і вось трэці офер, это якраз дзе патрэбна была руская мова і беларуская мова. І там дырэктар выбірала паміж мной, у якога няма на той момант яшчэ, мы памятаем, вышэйшай адукацыі і досведу, і чалавекам, які адседзеў толькі што і выйшаў з турмы. Але з адукацыяй? Это я ўжо не памятаю. Это не істотна, але сам факт, што у яе быў выбар, пра які яна пасля пашкадавала.
Ремарочка Наперад. Ну, карацей, вось мы там 2 гады чымсьці займаліся там з рознымі прыгодамі, пісалі пра гэта ўсё ў блогу. На А яшчэ Тутбайце. доступ ёсць на этом блог или не можа? Не, гэта была пляцоўка блог Тутбай. Пасля мы перайшлі на ўласны хостынг, але таксама мы перасталі яго падтрымліваць. Можа, пару гадоў таму. Мне здаецца, што мой сябр выгрузіў усе гэтыя нашыя допісы, нейкі там Google Doc можна знайсці дзесьці ў Фейсбуку яго на старонцы. Ну, карацей, і вось пасля гэтых 2 гадоў мне паступае ізноў запрашэнне з ліцэя. А слухай, а можна яшчэ вот літаральна, ну, просто я-то ведаю трошкі гэта, да? А тут, то бок 2 гады ты жыў у вёсцы, працаваў настаўнікам беларускай мовы і літаратуры. Мы ж ўсё ж такі размаўляем пра кар'еру, пра працу і прафесію. Значыць, мы ездзілі кожны тыдзень, і гэта значыць, што з панядзелка па пятніцу мы выкладаем мовы, а на суботу-нядзелю мы вяртаемся ў Мінск, 150 кіламетраў. І я па выхадных працаваў інструктарам па лазертагу. Для грошей? Так. Я просто таксама, да, все ж таки вертать, знаешь, вот была вот это вот имкнение, ну, вы ж там, я допускаю, не великие гроши зарабляли. Ну, так, это $150 на месяц. Я зарабляў, таму што мне не было досведу і вышэйшай адукацыі, мой сябар. І атрымліваецца, касты гэтага былі тое, што ты прыязджаў у Мінск падпрацоўваць лазертагу. Ну, вось я суботу-нядзелю это тарабаніў, панядзелак ехалі назад. Мяне запрасілі ў ліцэй працаваць выхавацелем у інтэрнат. І я пагадзіўся. Вельмі хутка, таму што за гэтыя 2 гады ў вёсцы, канешне, это было супер цяжка. Ну, такі рытм жыцця. Абсалютна шалёны рытм, абсалютна шалёная нагрузка для мяне, у каго не было досведу і хто не ведаў, там, што з гэтым рабіць, куды бегчы, там, як это пісаць, правільна ўсе гэтыя паперкі, а яны ж дакалупваюцца да кожнай косачкі і кропачкі. Ну, карацей, это было з усіх бакоў цяжка. З эмацыйнага, з фізічнага. Дзякуй майму арганізму, які гэта вытрымаў, малайчынка, і ён заслужыў адпачынак. Слухай, я просто все еще у меня, ведаешь, вот это вот типа нон-стоп праца 2 гады. Типа в школе это ж не просто прийти, отсидеть. І так, з улікам таго, што вось все кажуць там, ну, што ты настаўнік, там, паўдні адпрацаваў, паўдні свабодны, яшчэ 2 месяцы адпачынак. Так я это 2 месяцы займаўся нефармальнай адукацыяй. Я працаваў у летніках па нефармальнай адукацыі, дзе мы таксама працавалі, ой, колькі. І вот да, і твой арганізм, я просто вахерка чувствую. Так, я заўсёды з сабой вазіў гэтыя мультивітаміны, такія тубус з шыпучкамі, абавязкова у мяне былі з сабой, там я сачыў за сном, каб я правильно ел, дастатковую колькасць. Ну, карацей, нормально было. Вось, все, ліцэй ВДУ. Я працую выхавацелем у інтэрнаце 1 год, на наступны год мне прапановваюць працаваць. Я ўжо на другі год працы ў вёсцы я атрымліваю вышэйшую адукацыю. Я абараняю дыплом, літоўскі, на яго, канешне, так падазрона глядзяць. У нас ёсць працэдура, якую я прайшоў, як она называется? Мне здаецца, настрыфікацыя. Настрыфікацыя хіба так. Ну, то, што той дыплом у нас каціруецца. Замежную адукацыю. Яны там шукаюць адпаведнікі спецыяльнасцей, на якія падобныя гэтай адукацыі, і прысвойваюць табе там нейкі код, таму што это важна для кадравай працы, там, для ўсёй статыстыкі. На другі год, пакуль я быў у ліцэі, мне прапануюць выкладаць беларускую мову. І я пагаджаюся. Хто я такі, каб адмаўляцца? Вось, я выкладаю, это быў абсалютны кайф, канешне. Это ўсё яшчэ праца, ну, лічы на 2 стаўкі, таму што стаўка выхавацеля ў інтэрнаце, стаўка беларускай мовы. Але гэта было круто. Гэта было абсалютна 2 гады, 3 гады, з 16-го да канца 19-го. Плюс, ну, нейкі момант мне яшчэ дадалося класнае кіраўніцтва. Таксама абсалютна выбітны экспірыенс. Ну, карацей, круто было. У ліцэі пакуль не імя Дзяржынскага. І, яшчэ была прыватная школа, Стэмбридж, такая. На нейкі момант яны запрасілі таксама мяне выкладаць беларускую мову. Ну, то бок твоя кар'ера пайшла ўжо канкрэтна ў настаўніцкую всю эту гісторыю, тыпу ўжо как бы не было нейкіх іншых... Ну так, ўжо не кідала мяне нікуды. Адукацыя, все, веха такая. Я займаўся адукацыяй.
І дзесьці ў гэты момант настаўнік для Беларусі тут з'явіўся. Так, паралельна, пакуль я працаваў у ліцэі, гэтая ідэя вісела ў галовах. Мы шукалі сродкі, мы шукалі, розныя сродкі. І там, што называецца, палітычныя, і фінансавыя, і чалавечыя, каб запусціць такі праект. Тому што ідэя нам спадабалася. Не з першага погляду, канешне, але спадабалася. Ну і выніку неяк так склалася, што гэты праект быў запушчаны. Праект «Настаўнік для Беларусі», то так мне падаецца, кантэкста хочацца мне трошкі. І я перайшоў, спярша там паўгады я сумяшчаў ліцэй і настаўнік для Беларусі, і пасля я ўжо сышоў толькі ў настаўнік для Беларусі, і там працаваў до 21 года. Эту частку біяграфіі я помню вельмі добра, мне падаецца. Вось, это было таксама 2 гады вельмі плённай творчай працы. Мы кайфавалі ад працэсу, любілі аднаго, шукалі такіх жа людзей, якіх мы можам любіць, якія будуць любіць нас, якія будуць любіць дзяцей. Коратенька «Настаўнік для Беларусі» гэта, па сутнасці, праект, дзе якраз такі мы шукалі людзей, настаўнікаў, якія гатовыя, вось які хлопцы, там, паехаць у вёску на 2 гады і стваралі для гэтага ўсе ўмовы, па сутнасці, для таго, каб дзеці атрымлівалі адукацыю, то бок ад людзей, якія ў гэтым зацікаўлены, прынамсі. Вось. 21 год. Што адбылося ў 21 годзе, можна пагугліць, не знаю. Можна. Карацей, здарылася эміграцыя. І што? І трэба было нешта рабіць. У мяне, канешне, быў літоўскі дыплом. І я думаў, што я пайду тут у школу, але, канешне, мяне тут чакалі. Я прыехаў там в сярэдзіне першай чвэрці, ўжо ўсе там кантракты падпісаныя, расклады складзеныя. Таму, канешне, я пашукаў трошкі і пайшоў у EdTech стартап, адукацыйнай тэхналогіі. Недоўга я там пратрымаўся, месяцы 3, не больш. І там было у нас і цяжкія такія стасункі з, я не ведаю, фаундер, мабыць. І сама ідэя такая, яшчэ не было на той момант ідэі, што там будзе з гэтым стартапам рабіцца, проста былі грошы, і трэба нешта адукацыйнай тэхналогіі. Вось. Я так чую, нібыта па некаму зместу не сышліся, ці там... І па зместу, і па характары проста. Нам вельмі цяжка было адно з адным працаваць. І мы не разумелі адно аднаго і не чулі нават. Хаця мы размаўлялі на адной мове. А пасля я пайшоў у міжнародную вялізную кампанію з беларускімі каранямі праектным менеджерам. Пасядзеў 3 месяцы на бэнчы. А як прыходзілі гэтыя ідэі? Праектны менеджер, адтех, как-то зразумела. Я сяджу, шукаю. Вось у мяне складзена рэзюмэ, умоўна, адукацыйны менеджмент, там нешта каля адукацыі, там тое, сёе магу. Вось. І проста в абмеркаванні там з жонкай таксама мы это все, што рабіць, куды бегчы, вось, што было б цікава, што ты ўмееш рабіць. Вось я сяджу, в принципе, на той момент есть такая библия проектного менеджмента, PMBOK, Project Management Body of Knowledge. На той момент я уже прочитал. Я прочитал еще в 21 годзе. То бок я меў не толькі практычны досвед проектного менеджменту у адукацыі, але і тэарэтычны. І мне все яшчэ падабаецца эта кніга, там шмат разумных думак, і калі б все так працавалі, то было б нашмат прасцей, але, на жаль, шмат хто лічыць, што это проста нейкая пісулька, якая патрэбна для сертыфікацыі, а насамрэч там... Прыкладна тое самае я, мне падаецца, і чую ад шматлікіх пэпаў і фаундераў. Але, як казаў, ёсць такі Курт Левін, вельмі знакаміты нямецкі псіхолог яўрэйскага паходжання, відавочна. Ён сказаў, што няма нічога больш практычнага, чым добрая тэорыя. Вось PMBOK — это вось якраз добрая тэорыя, якая вельмі практычна, калі умець яе прымяць. Карацей, я зразумеў, што можна таксама паспрабаваць на праектнага менеджера. Чаму не? Вось. І я б спрабаваў. Я прайшоў сабес нармальна, там з умовай, канешне, это IT-кампанія буйная. І мова была такая, што ў цябе натуральна, можам лічыць, няма IT-досведу апошнія 5-7 год. Таму ты вось пакуль знаходзішся на бэнчы, чытаеш все эти штукі пра скрамы, аджайлы, CI/CD, SDLC і все такое, каб ты разумеў проста, пра што кажуць на мітынгах твае распрацоўшчыкі. А пасля шукаеш праект. Вось. І там пачалася вайна.
і былі вельмі уведзены жорсткія абмежаванні на колькасць людзей на бенчы, і натуральна, што мяне не маглі доўга трымаць. Але у той жа кампаніі, межакампаніі мне знайшлі пазіцыю ў Learning and Development. Ну, што вельмі лагічна. Это было круто, это быў такі мэч, мне здавалася, так класна, я тут зараз, все, я ж в адукацыі, божа. Это быў L&D менеджер, вау, ашалець. Ну, насамрэч, там абсалютна разышліся чаканні з тым, што было напісана, і з тым, што ад мяне патрабавалася. Это быў просто асістент. Ну, умоўна, ёсць у буйных кампаніях менеджеры па краінах. І фактычна L&D менеджер – это асістент такога менеджера па краіне у пытаннях адукацыі. То бок, што зараз патрабуецца для нашых людзей, вось знайдзі, схадзі там на Курсеру ці куды-небудзь, знайдзі курсы вось такія-сякія. А вось у нас ёсць топ-менеджер, і для яго трэба нешта эксклюзіўнае. То бок стратэгія – это не пра то, что… Это не пра стратэгію, нават не пра тактыку. Это абсалютна такая руцінная праца, і высветлілася, што это абсалютна не тое, чаго я чакаў і хацеў, і я сышоў адтуль праз 1,5 месяца. Ось. І пасля пачынаецца самае цікавае. Ну, я думаю, у нейкі момант у Беларусі, пакуль я яшчэ быў, яшчэ да эміграцыі, я казаў, што я не уяўляю сабе сітуацыю, што я цягам 2 тыдняў не магу знайсці сабе працу. А это на які год ты казаў? Это быў, мне здаецца, это 20-й год. Так. І тут наш рынок просто... Да, жніўня 20-го года. Ну, таму што сапраўды, таму што ў мяне быў абсалютна унікальны досвед. Я быў абсалютна ўпэўнены ў сабе. У тым, што сапраўды унікальны. Ну, давай будзем, адкровенны. Канешне. Так. Абсалютна ўпэўнены ў тым, што я раблю. Абсалютна ўпэўнены ў сваіх каштоўнасцях, як прафесійных, так і асабістых. І я магу іх данесці, я магу камунікаваць абсалютна шчыра, калі мне нешта не падабаецца, ці наадварот падабаецца, магу ладзіць працэс карацей. Гэта ўпэўненасць была, і тут выяўляецца, што вось гэтыя якасці, гэтыя скілы не так лёгка перавесці ў іншую краіну, калі гэтая краіна размаўляе на іншай мове, калі ў гэтай краіны больш, я кажу это шчыра, больш высокія патрабаванні да настаўнікаў. Ты не можаш проста прыйсці з вуліцы без адукацыі, цябе ніхто не возьме. І я не знайшоў, я сядзеў пару месяцаў, я не знайшоў працу ў адукацыі ніякай. І так яшчэ сталася, што я звольніўся на пачатку верасня. І зноў, тады, калі ўжо былі складзены расклады і падпісаныя ўсе кантракты з настаўнікамі на бягучы год. Вось. І я задумаўся, што ж мне рабіць далей? Што ж я буду рабіць? Ну, відаць, надышоў час. Я ж казаў, што я магу вывучыць што заўгодна. Ну, нешта новае трэба вывучыць, паспытаць там, што... Так, што самае запатрабавана ў 21 стагоддзі? Ага, Data Science. Выдатна, все, бярэм. Я пачаў вучыцца на Data Science і аналіз дадзеных. Па сутнасці, крытэр выбару гэта быў якраз такі, што запатрабаваны, што плюс-мінус... Абсалютна. Яшчэ падабаецца? Не ведаю, ці быў такі крытэр? Так. Тое, што падабаецца, мне здавалася. Вырашаць задачи, лагічныя, матэматычныя, там, камбінаторыка, тэорыя верагоднасці. Это супер просто. Вывучыць мову праграмавання лёгка. Няма пытання. Хвіліначку назад. Вот ты сказаў, што ты быў упэўнены ў тым, што да, унікальны досвед, у тым, што ты класны. І тут ты сутыкаешся з рэчаіснасцю, якая табе кажа: Як ты ўвогуле знаходзіў сабе падтрымку, чтоб, типа, знаеш, не ўпасть вот в это, типу, ну всё. Ну, я б сказаў, першы год. Я трымаўся на гэтай упэўненасці. Все яшчэ у мяне вось гэта была думка, што ну так, это досвед унікальны, трэба тут трошки давучыць, тут трошки падцягнуць. Ну, то бок, калі твоя прапанова не адпавядае патрэбам рынка, ты можаш ганьбіць рынок, які вы все тут уроды, і як я вам такі хорошы не падабаюся, а я вельмі хорошы. Вы падумайце. А яны падумалі, тут все вельмі раскладу, все ясна. Вось хто нам трэба, вось хто нам не трэба. І, на жаль, we will call you back later. Это ў лепшым выпадку. Першы год, пакуль вось я знаходзіўся без працы і актыўна вучыўся, было нормально. Вось далей уже пачало накрываць, таму што гэтая ўпэўненасць сабе абсалютна знікла. Ці я пра яе забыўся. Я пачаў раскідваць рэзюмэ вось па новай спецыяльнасці, на якую перавучыўся. Data Science. Аналіст. Потому што на Science ізноў я паглядзеў патрабаванне, што на Data Science у абсалютнай большасці выпадкаў патрабуецца профільная адукацыя, профільная з галіны STEM. На Data Analysis
крыху ніжэйшы, і каб трапіць у Data Science, можна ісці практычным шляхам праз дата-аналіз. Вось. Мне было супер цікава вучыцца. Я трапіў у выдатную IT-школу тут у Літве. І там у іх класна вельмі наладжаны працэсы. І мне так было цікава вучыцца. І я ўсё здаваў там на 90 плюс балаў са 100. Таму што мне было сапраўды цікава. А яшчэ, наколькі помню, ты казаў, што это какая-то стипендыальная там что-то... Так, у нейкі момант я стаў ментарам для пачаткоўцаў, то бок я ўжо на колькі месяцаў прабыў у гэтай школе, там 5 ці 6, і я пачаў ментаріць тых, хто толькі што далучыўся, адказваць на іх пытанні. Вось мне тут не зразумела, што рабіць з праектам. А вось у мяне код не працуе, там SQL ці Python, раскажы, дзе тут у мяне памылка. І мы вось, і я са сваім там педагагічным досведам, это было супер цікава і супер карысна ў тым ліку, таму што ты паўтараеш все, што ты вывучыў. Ну, конечно. Это все ты замацоўваеш гэты матэрыял. І в гэты момант пачала паступаць зваротная сувязь, што сапраўды так, я нешта ведаю. Я магу гэта хутка са сваёй галавы даставаць, я магу адказваць на пытанні, адказваць правільна, ці магу задаваць пытанні такім чынам, каб людзі самі дайшлі да гэтага адказу. Ну так, это ўжо іншы ўзровень, той, да, так. Валоданне інфой. І я пачынаю рассылаць резюме, і 10, 20, 30, 50, і ніякай рэакцыі. У лепшым выпадку это auto-reply, что у нас все там на аднолькавай канкурэнтнай аснове адборы праводзяцца. Калі вы пройдзеце першы этап скринінга, мы абавязкова з вами звяжемся. Вось. Ну, карацей, калі ўжо пераваліла за 70... А ў які это прамежак часу? За 4 месяцы, цягам 4 месяцаў. Так. Вось, гэтая школа дазваляла рабіць мок-інтэрв'ю. Это такія тренировочные интервью з тэхнічным спецыялістам і з HR. І я у HR просто была ў захапленні, што вы так распавядаеце, все так цудоўна, так класна, вам так это падабаецца. І я наўпрост задаў пытанне: слухайце, ці ёсць пытанні з грамадзянствам? Таму што я падаваўся мясцовай кампаніі ці мясцовай прадстаўніцтвы міжнародных кампаній. Яна сказала, што так, ёсць пытанні, і людзі проста не хочуць з гэтым звязвацца. Ім проста гэта не трэба. Это лішнія пытанні з легалізацыяй, это пытанні з санкцыямі. Яны не будуць разбірацца, што насамрэч ты можаш наймаць такога чалавека і пад санкцыі не трапіць. Яны проста бачаць слова, назву краіны, і гэта для іх чырвоны сцяжок. Ну, они просто не разглядаюць твоё резюме. Таму што это ёсць, калі мы кажам, напрыклад, пра вялізныя аутсорс IT-кампаніі, яны прадаюць гэтых людзей іншым. І там ёсць таксама патрабаванні на тым узроўні. Яны проста разумеюць, што чалавек з паспартам, просто будзе вельмі цяжка. Ён прасядзіць зноў 3 месяцы на бэнчы, і мы яго выкінем, таму што немагчыма яго ўладкаваць ні на які праект. І плюс у мяне няма профільнай адукацыі. Ну, просто как бы у параўнанні вот это было такое, да, Ариана Гранде. Ну, я не ведаю, так. Как это... Ну, просто на гэтым моманце пры скринінг ты не праходзіў, походу. Ну, вось. І яна казала, што, відаць, надышоў час табе паспрабаваць больш простую стратэгію, больш просты ўзровень. Шукай нешта, тэхпадтрымка, можна дасылаць резюме, і сапраўды гэта спрацавала. У мяне было, там, я не памятаю, 34, усяго толькі 34 резюме я даслаў і атрымаў адразу 2 званкі і пісьмо. То бок, это быў зусім іншы ўзровень і зусім іншая рэакцыя. А это таксама мясцовая кампанія? Ну, тыпу мясцовыя былі, ці это былі з беларускімі каранямі? Адна была міжнародная, адна была з беларускімі каранямі, адна я ўжо не памятаю там, хто там, як яна... які ў карані. А ў выніку я прайшоў сумоўе з HR-ам. То бок, фактычна я прайшоў прэс-скринінг, мяне запрасілі да HR-а, я прайшоў з HR-ам, я прайшоў з тімлідом і ўсё. Выканаў тэставае заданне. І гэта канкрэтна кампанію, якая працую з беларускімі каранямі абсалютна. То бок, там вельмі шмат беларусаў працуе, яны перавезлі людзей у Вільню і ў Грузію большай часткай. Там ёсць яшчэ у Лацінскай Амерыцы, у Дубаі, там у Злучаных Штатах, у Польшы, там колькі людзей, але у Польшы, напрыклад, офіса няма, гэта просто іпэшнікі. Іпэшнікі, так. Вось. Ну і карацей, вось я тут. Кайфую ад таго, што са мной адбываецца.
І вот ведаеш, я как-то так яшчэ там у тым моманце, калі ты казаў, што пачало крыць, а что-то ты падтрымлівала вообще? Ну вот, потому что, знаешь, я прям очень багата гісторый таких чую, калі просто руки вот не то, что прям руки опускаются, а калі уже вот это вот не то, что ты в себе не упэўнены, а ты уже в принципе, ну, как это губишься ў рэчаіснасці. Ну, может, у меня там уже, ну, как-то неаб'ектыўна Конечно, я пачинаешь ўспрымаю. сумнявацца Мгм. абсолютно, У абсолютно. своих реакциях, твоих думках. А Мгм. что вот у цябе спрацоўвала? Можешь как-то поделиться, можа? Я шмат рэфлексаваў, і натуральна, што нават у рэфлексіі, у працэсе рэфлексіі ты даходзіш да гэтых думак, ну, што няўжо я зусім што, ну, Мгм. як так сталася, што мой разнастайны досвед, в прынцыпе, ну, зразумела, што з разнастайным досведам якраз і узнікаюць праблемы. Калі б быў аднастайны, там былі б іншыя пытанні. Тым не менш, як так сталася, што я не магу нічога знайсці, што я не магу перапрыгнуць, што у мяне быў там вось да гэтага моманту быў нейкі план. Так, няма працы. Тое, што я ўмею, нікому не патрэбна, давайте вывучым нешта новае, я прайду вось гэта і знайду працу. І я гэта праходжу, і нічога не адбываецца. І я не ведаю, што далей рабіць. Мгм. Што падтрымлівала? Ну вось перыядычна вось гэтыя ментарскія сесіі, якія я ладзіў як ментар, і зваротная сувязь, якую там атрымліваў, што о, дзякуй, ты мне так дапамог, это так круто, ты так это разумееш гэтую тэму, і так разумееш увогуле весь гэты пласт там інфармацыі, і дзякуючы рэфлексіі ты разумееш, што відаць праблема ўсё ж такі не з табой, таму што Мгм. матэрыял, што называецца хард частку, ты ведаеш. Софт часткай у мяне таксама ніколі пытанняў не было, я ў ёй нават у самыя глыбінныя часы і цёмныя, я ў ёй не сумняваўся. Значыць, праблема недзе па-за маім кантролем. Да, какой-то black box просто. Ты просто Так. можешь не ведаць, Ну так, што ты это. Да. дасылаеш. І ніхто чэсна не кажа. І это вот гісторыя пра грамадзянства, вот это самае непрыемнае, але факт. Это то, што табе ніхто ніколі чэсна не скажа, чаму табе адмовілі. Таму што, калі яны скажуць, то я Конечно. магу падаць на іх суд. Так. Таму што это дыскрымінацыя. А яны ж ставяцца да ўсіх аднолькава. У іх нават ёсць ва ўсіх сайтах зноскі, што мы treat all our participants. Of course, but... І все такое. Ну, карацей, сапраўды ніхто не кажа. Гэта добра, што вось это такая парада людзям, калі яны будуць шукаць працу, калі яны будуць вучыцца. Калі ў вашай школе ёсць mock interview, адзін з бенефітаў, куды вы ідзяце, акрамя там супер перспектыўнай, сучаснай, актуальнай праграмы, напрыканцы вам павінны дапамагчы скласці рэзюмэ, вам павінны правесці інтэрв'ю з HR і інтэрв'ю з тэхнічным. Менавіта на этом рынке, что еще важно. Часто бывает, что, ну, как бы проводят их, кто на рынку, как бы не вельмі, да. Так, это практыкуючыя спецыялісты, якія працуюць днём недзе ў сваіх кампаніях, а вечарам прыходзяць так вось у гэтую школку дапамагчы лёрнерам і студэнтам. Вось, гэта сапраўды вельмі моцная падтрымка, гэта сапраўды вельмі істотна і дапамагае зразумець твае моцныя бакі і твае слабыя бакі, твае хібы, недахопы, што табе трэба развіць. Ці не трэба нічога развіваць, з табой ўсё нармальна, ідзі, вунь, падавайся. Што яшчэ падтрымлівала? Я думаю, што падтрымлівала, канешне, ну, это такая сямейная, нібыта, адказнасць, што у нас была дамова з жонкай, што вось сапраўды мяне зараз не атрымліваецца знайсці працу. І вось гэты план мы узгаднілі, што называецца, разам, што я іду вучыцца, я падаю рэзюмэ, знаходжу нешта. І вось мы прайшлі па гэтым шляху і ўсё. Але ад таго, што гэты план не спрацаваў, мае абавязкі нібыта нікуды не зніклі. Я ўсё яшчэ, ну, павінен нешта з гэтай сітуацыі рабіць. Я не магу далей сядзець просто так. Як толькі я прыехаў у Літву, не як толькі там праз 3 месяцы, я адкрыў ІП па адукацыйных паслугах, і там у мяне былі нават нейкія там дробненькія, малюсенькія заказікі, але, натуральна, гэта не магло стаць асноўнай крыніцай прыбытку. Это так, just for fun, называецца, каб не забываць, што я ўсё ж таки настаўнік і люблю адукацыю. Хаця
перыядычна такія пытанні ўзнікаюць. Ці люблю я яшчэ? Сапраўды, да? Ці это проста сузалежныя адносіны нейкія? Так. Просто за кошт таго, колькі ўсяго мы разам перажылі, я просто не магу адмовіцца і забыць. Вось. Ну і звычайная нейкая руціна. То бок, так, трэба сабрацца і схадзіць на валейбол. Так, у мяне няма грошай, якія, што называецца, прыходзяць да мяне штомесяц, але ў мяне ёсць нейкія грошы зараз, і я лепш буду паціху іх марнаваць на нешта карыснае, каб не звар'яцець проста. Ну вось, схадзілі на валейбол. Окей, більярд пайгралі, нармальна. Сустрэцца з сябрамі, мы называлі это алкатэрапіяй. Нармальна. Таксама вельмі добра дапамагае ачуняць. Дзякую. Я так яшчэ ведаю, што ты калі кажаш, мне яшчэ такое вот слово чамусьці ў галаве, знаешь, как это сутыкнуться со своей уразливостью, да, вот в этот момент принять как-то и это так гучит, типа, а потом, а вот это поміж этим потом были пачуцці, которые были хіба не самые приемно выносливые, может быть. Абсолютно. Я так, ведаеш, звычайно пытаю про планы. Ці хочаш ты про что-то про планы, или ці оно как-то зараз добра і... Ёсць. Я это зразумеў на момант, калі вось я пасля вясковай школы трапіў выхавацелем у інтэрнат. Гэта, ну, ты разумееш, што это не самая складаная праца. Яна не вымагае ад цябе ўсіх тваіх сіл і эмоцый. Але адказная. Там же подлеткі. Там подлетки, это отказно, все яшчэ, яны здаровыя людзі, разумныя, некаторыя разумнейшыя ў краіне, найразумнейшыя ў краіне. Таму, карацей, там нормально все. Я просто разумею, што я чалавек, я магу стамляцца, і я магу адпачываць. І ёсць перыяды у кожнага чалавека, калі трэба працаваць, а калі трэба адпачываць. Калі трэба змагацца за існаванне, а калі трэба існаваць. Ну вось зараз гэта сапраўды было вельмі цяжкіх 1,5 гады. У розных сэнсах. Таму я лічу, што я заслужыў гэты адпачынак. Ну, і тым не менш, это не адпачынак, это ўсё яшчэ цікавая праца. І разам з тым ты ж працуеш, да? Там нешта адбываецца, бываецца нешта цікавае кожны дзень. Але пакуль марнаваць энергію на нейкія планы я не хочу. Я хочу просто засяродзіцца на тым, што ёсць вось тут і цяпер, і кайфануць ад таго, што ёсць тут і цяпер. Амінь. Амінь. Вот як бы, вот калі дзеці, ну, знаешь, там працуеш ты з дзецьмі ў школе, а яны такія, ну, там, вот кем мне стаць, как мне ўвогуле сваю кар'еру будаваць? Як бы ты з імі такі урок праводзіў? Якія бы сэнсы ты ему паддаў? Я б сказаў, што тут ёсць для дзяцей частка, а ёсць для дарослых. А давай, мне падаецца, тут будзе важна. Тое, што для дарослых, тое, што не будзе цікава дзецям і не будзе зразумела. Пакуль свет, наш чалавечы свет у 21 стагоддзі абсалютна непрадказальны. Канкрэтны прыклад. Я ў сваім дзіцячым садку не мог ведаць пра існаванне прафесіі дата-сайентіст. Таму што такой прафесіі не існавала. Магчыма, у нейкіх там разумных дзядзек у Амерыцы, у Масачусетскім тэхнічным універсітэце, яны ведалі пра гэта. Але я, Дзіма, які жыў у Малінаўцы, у Мінску, і маці працавала у аддзеле кадраў, на маём даляглядзе не было такіх прафесій. У мяне не было камп'ютара на той момант, і я не ведаў, што з ім можна рабіць, і я не ведаў яшчэ пра 1500 розных прафесій, кшталту дызайнераў, распрацоўшчыкаў, бэк-энд, фронт-энд, фулл-стэк, Android, iOS. Я HR не ведала, што это такое, што это такое. Так, абсалютна. Дык вось, наш свет непрадказальны. І мы не можам зараз сказаць, нават з упэўненасцю там да 50%, якія прафесіі будуць запатрабаваныя праз 50 гадоў. Гэта абсалютная лухта, калі я скажу свайму дзіцёнку, калі ты выбереш прафесію распрацоўшчыка, то праз 10 год у цябе будуць грошы, машына, кватэра ў сталіцы і вялікая сям'я. Гэта хлусня, таму што ўжо
все то, что называется large language models, LLMs, ChatGPT і же з ним, яны робяць нармальны код. Нармальны. Пакуль там Пакуль нармальна, але будзе займацца лепш. дэбагам, але будзе лепш. І гэта значыць, што распрацоўшчык уже не можа гарантаваць сабе працу. Калі там я быў 100 гадоў таму, калі б я з гэтым дзіцёнкам размаўляў, што б я яму сказаў? Калі б я 200 год таму з ім размаўляў? Якую прафесію я ім сказаў? Ну, калі ты будзеш кавалём, то ў цябе будзе дакладна праца, абавязкова, таму што ў кожнай вёсцы быў каваль. Это быў галоўны чалавек вёсцы, таму што зламалася нейкая прылада, там, лапата, граблі, мы ідзем да каваля. Каню трэба падкавацца, ідзем да каваля. Трэба там са страхой нешта там зрабіць, падмацаваць, это калі заможная хата, там што саламяныя былі дахі. Ідзем да каваля. Карацей, дзе кавалі зараз? Дзе яны? Музей Дудуткі. Ёсць музей Дудуткі, ёсць нейкія выкшталцоныя кавалі, якія робяць там нешта такое супер-мега. Для аматараў. Для аматараў. Але гэта не ў кожнай вёсцы, далёка не ў кожнай вёсцы. Ну, адзін на вобласць добра, калі ёсць. Мы кажам, у межах Беларусі, але я думаю, што это актуальна для ўсяго свету. Прафесіі нараджаюцца і паміраюць. Это нармальна. І так будзе, так было, так ёсць і так будзе. Тое, што кажуць, ну, не тое, што кажуць, это нейкія стэрэатыпныя бацькі, вось ён сядзіць там 30 гадзін на суткі ў сваім камп'ютары і гуляе ў камп'ютарныя гульні. А пасля кажа, што ён будзе камп'ютаршчыкам. Ну, няхай. Вы бачылі, колькі зарабляюць кіберспартсмены? Вы бачылі гэтыя лічбы? Вы бачылі, чым яны займаюцца і чым яны зарабляюць на жыццё? А стримеры, Дима? Вот эти, которые стримят, ну, вот это... Это все яшчэ, это все яшчэ. Яны займаюцца тым, ад чаго атрымліваюць кайф і задавальненне. Я зайздрошчу ім, што ў іх ёсць такая магчымасць, што яны могуць гэтым займацца. Няхай займаюцца тым, чым падабаецца. Я магу, канешне, зладзіць ім вот гэты атлас прафесій пакласці, што ёсць прафесіі чалавек-чалавек, чалавек-прырода, чалавек-машына. Боже, ты вспомнил там... Ну так, про фарентолога нанять надо. Так, яны могуць там паглядзець, о, самае перспектыўнае – это фінансіст. Вы ведаеце, колькі зарабляюць фінансісты? А ведаеце, колькі яны будуць зарабляць 5-10 год? А праз 50 будуць у нас фінансісты? Ці мы ўвогуле все будзем сядзець на базавым даходзе, і нам ўвогуле не будзе цікавіць, колькі ў каго заробак, тому што ўсіх ён плюс-мінус аднолькавы. Што б я сказаў дзецям? Я б сказаў, не важна, кім вы будзеце працаваць. Абсалютна не мае ніякае значэння. Важна, што будзе навокал. Важна, што будзе у вас унутры. З якім настроем вы будете ісці на гэтую працу, да якіх людзей вы будете, якія людзі будуць у вас дома, ад якіх вы будете сходзіць, і што галоўнае, да якіх вы будете туды вяртацца. Чым канкрэтна займацца? Ну, займайцеся тым, чым вам канкрэтна падабаецца вось тут і цяпер. Дзякуй вялікі.